працягтыммы работы са зваротамі грамадзян на суботнюю прамоўленні з удзелам старшыні гомельскага райваканкама алены Алекссінай некаторы ш тамму патэлефанавала жыхарка района. Жанчына звярнула ўвагу на неабходнасць набыць новы ультрагукавы апарат для гомельскай цэнтральнагарадской паліклінікі нумар 1. Пасля абмеркавання звароту ў раённым гарадскім і абласным выканаўых камітэтах неабходныя на абсталяванне сродкі былі выдаткаваны палілініку наведалі на корэспандэнты першы філіал гомельской цэнтральной гарадской паліклінікі хоць знаходзіцца ў абласным цэнтры абслуговавай у асноўным жыхароў раёна у зоне яго адказнасці больш як 32 тысячи вяскоўцаў у тым ліку 66000 дзяцей а таму калі напрамую телефонную лінію рэвыканкаа звярнулася жанчына с просьбой дапамагчыў набыці сучаснага ультравукавога апарата адрэагавалі аператыўна было принята решение на уровне исполкома абраціцца абсудіць даную вопрос с руководством здравоохранения города гомеля гомельского районаопро был поддержан на уровне обласного исполнительного комитета и городского исполнительного комитета для поликлиники новый ультрагукавы аппарат быў сапраўды неабходны еюча адпрацаваў больше як 10 гадоў няредкіми стал выпадки калі для атрымання больш дакладнага дыягнозу пациенты были вымушаны звяртацца ў іншыя медыцынскі установы. Выканаць просьбу жыхаркі гоммельскага раёна папрасілі дэпутата Нацыянальнага сходу Рспублікі Беларусь Мкоая Васількова. Меыкк па адукацыі ён добра ведае, якое абсталяванне неабходна для паліклінікі. Па по вялікім рахунку станоўчае вырашэнне пытання, прыклад эфектыўнага ўзаемадзеяння органаў заканадаўчай і выканаўчы улады. то взаимодействие законодательное, исполнительное, понимание проблем депутатского корпуса исполнительской властью и дало возможность приобрести вот этот на сегодняшний день аппарат, который мы имеем и используем наших диагностических, так сказать, возможностей. Финансировал областной бюджет. Сумма достаточно приличная. У ближайших планах поликлиники оснащение працовных мест у врачов компьютерным обстолеванием. Причем одночасово с бюджета на гэтыя мэты плануецца прыцягваць таксама спонсарскія сродкі банкаў і сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Увогуле нашчэнне медустаноў сучасным абсталяваннем і кваліфікаванымі кадрамі становіцца жыццёвай неабходнасцю Згодна з праектам законааххое здароўя, які зараз абмяркоўваецца ў палаце прадстаўнікоў плануецца ўвесці абавязковае ліцэнзаванне ўстаноў галіны. Пры ацэнцы іх работы якасць абслугоўвання стане галоўным фактарам. этот апарат является апаратам высокага класа разлішэння, позволяет выявлять патологические изменения в органах наших пациентов на ранней стадии поэтому аппарат очень нужен нашему населению чтобы оказывать качественную медицинскую помощь Алелег Ссентеровьев гине кхоронок валерга панькот или радуокомпания гомель.